Маленькі змітрок любіць за суніцамі хадзіць. Пры дарозе, недалёка ад кар'ера, стаіць закінутая хатка. Змітрок заўсёды подбегам мінае яе. Выдае хлопчыку, нібы хтосьці таямнічы жудліва глядзіць праз заплеценыя павуціннем вокны на вуліцу. Каму тут быць? Дзеда Міколу, гаспадара хаты, забралі да сябе ў горад дзеці. Змітрок ведае гэта і дакарае сябе за беспадстаўны страх. Ён дае слова калі-небудзь зайсці на пусты панадворак. Проста так, свой страх перамагчы. Ён жа мужчына. А скора і прычына надараецца. Ідучы па суніцы, забыўся Змітрок дома біклагу з вадой. А дзень спякотны, ад смагі вусны сушыць. Піць хочацца нясцерпна. У двары ж закінутай хаткі калодзеж. Змітрок асцярожна адчыняе веснічкі і на дыбачках ідзе да калодзежа. Хатка пільна сочыць за кожным крокам хлопчыка, але ён не падымае вачэй на яе пустыя вокны і з упартай рашучасцю пасоўваючыся да вады. Каго зустрэў на панадворку хлопчык і аб чым гутарыў з новым знаёмым, вы даведаецеся, прачытаўшы кнігу Аліны Масла «Таямніца закінутай хаты».